Самые важные и цікавые у репортажах наших корреспондентов. У эфира навіны Віцебскай области. У студии Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Пару дзён до вясны падрыхтоўку да пасяўной кампаніі абмеркавалі на пасяджэнні Віцебскага аблвыканкама. Час конкретных спраў Новополоцк стаў месцам правядзення форуму Белхімпрафсаюза. Насуперак стэрэатыпам у Віцебскім дзяржаўным тэхнічным каледжы мужчынскія прафесіі асвойваюць звыш 150 дзяўчын. Падрыхтоўку да вясновай пасяўной кампаніі абмеркавалі на пасяджэнні Віцебскага аблвыканкама. Сёлета пасяўныя плошчы ў паўночным рэгіёне 306 тысяч гектараў. Палову з іх адвядуць пад збожжавыя і зернебабовыя культуры. Больш гектараў засеюць кукурузай на зерне 30 тысяч, каб забяспечваць кармамі жывёлагадоўлю. Зараз гаспадаркі актыўна рыхтуюцца да пасяўной. Да пачатку сакавіка тэхніка павінна быць гатовая на 90%. Пачаць сезонныя работы плануюць праз 3-4 тыдні, у залежности от умов надворья. Область обеспечена семенами зерновых культур, ярового рапса, картофеля, льна. Тут вопросы практически сняты. Сейчас идет еще небольшая доработка, проверка на кондицию семян, проработаны вопросы и по механизаторским кадрам. Определены 377 человек, закрепляются с промышленных предприятий Витебской области, а остальные будут работать и практиканты, тоже определено, и из других работ будут перемещаться люди. Сегодня семена, имеющиеся полной потребности, очищены, проверены, и готовы к севу. Ведется на данный момент, если по семенах закупка элиты, которая необходима, не менее 15% от всех объемов будет посеяна элитой рамыми культурами. И завершаем ремонт техники. Сегодня, если касаемо энергонасыщенных тракторов, ранее у них 54 единицы, на сегодняшний день 95% полностью готовы к севу. Па назіраннях спецыялістаў зімоўка азімых культур сёлета праходзіць добра. Важна, як будзе таяць снег у сакавіку. Ёсць сур'ёзная пагроза паводкі. Да прыкладу, у Верхнядзвінскім раёне вышыня снежнага покрыва каля паўметра. Аграрыі рыхтуюцца да вялікай вады. Тым часам камунальныя службы працягваюць барацьбу са снегам і наледдзю. Асаблівую увагу надаюць пешаходным пераходам і тратуарам. Штодзень на комплекснай уборцы задзейнічаны звыш 200 чалавек. Спецыялісты ачышчаюць прыпынкі грамадскага транспарту, пешаходныя дарожкі ў дварах дамоў, пасыпаюць тратуары пясчана-саляной сумессю. З дапамогай аўтагідрапад'ёмнікаў і спецыяльнага абсталявання збіваюць ледзяшы з дахаў шматпавярховых дамоў. Самое главное — это вычистить, пешеходки от подъезда, выходы, всех домах пройти, крыльца почистить. Когда снега нет и уже начинается скользко, мы обязательно посыпаем. Тоже стараемся встать рано очень, потому что, чтобы люди шли на работу, уже было более-менее пройти можно. 20 единиц техники у нас работает на дворовых территориях по очистке. Это и вывоз снега, уборка наледи. В первую очередь то, что мы делаем, это очищаем выходов из подъездов, дорожек, тротуаров, заезды. Это чтобы люди могли пройти, машины разъехаться. Сейчас на данный момент очень большой у нас уклон это на посыпку дворовых территорий. Она у нас как в ручном режиме, так же и механизированным способом проявляется. На данный момент за весь зимний период мы уже израсходовали около 750 тонн песко-соляной смеси. Акрамя таго, на вуліцах гарадоў працуе спецыялізаваная тэхніка. Для уборкі і вывазу снегу задзейнічаюць трактары, самазвалы, грэйдары. Толькі ў Віцебску штодзень на барацьбу з наступствамі стыхіі выязджаюць больш за 40 машын. Час конкретных спраў. На 2 дні Новополоцк стаў месцам правядзення форуму Белхімпрафсаюза. Удзел у ім прынялі звыш сотні прадстаўнікоў профільных прадпрыемстваў нафтахімічнай галіны з усёй Беларусі. Дыялогавыя пляцоўкі, экскурсіі, памятныя акцыі. Абмеркавалі ў тым ліку сацыяльнае партнёрства, работу з моладдзю, падтрымку сем'яў. Удзельнікі маштабнага прафсаюзнага форуму абмяняліся вопытам, падзяліліся ідэямі, выступілі з ініцыятывамі. Месцам правядзення Новополоцка абраны не выпадкова. На мясцовым прадпрыемстве нафтахімічнага комплексу ёсць чаму павучыцца. Пасля экскурсіі па вытворчасці старшыня пярвічнай прафсаюзнай арганізацыі расказаў пра асаблівасці работы.
Это огромная первичная профсоюзная организация со своими традициями, с очень наполненным коллективным договором, где есть гарантии и молодежи, и закрепляемость молодежи, где хорошая система наставничества наложена, качественная работа, где есть свой опыт профсоюзного движения. У нас молодежь очень активная, она никогда не стоит в стороне, она всегда и организовывает сама добрые дела, и всегда на помощь идет. Мы очень много и благотворительностью занимаемся, и профориентационной работой, потому что хотим привлекать молодое поколение тоже работать и на предприятиях, потому что наша вообще нефтехимическая отрасль, она очень важна для нашей страны с точки зрения экономики. Сёння Белхімпрафсаюз налічвае больш за 370 пярвічак і звыш 150 тысяч чалавек. Лічбы салідныя і падыходы да работы з кожным супрацоўнікам нафтахімічнай галіны павінны быць эфектыўнымі. Абмяркоўваць нюансы прафсаюзнай дзейнасці цяпер будуць перыядычна. Наступны форум плануюць правесці на Мазырскім нафтаперапрацоўчым заводзе. Вобраз будучыні Беларусі і ролю моладзі ў развіцці краіны абмеркавалі ў Віцебскім дзяржаўным універсітэце імя Машэрава. У рамках інфармацыйна-аналітычнага праекта «Будучыня цяпер» са студэнтамі ВНУ горада сустрэўся аналітык Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў. Спектр тэм шырокі, ад моладзевай палітыкі да інфармацыйных выклікаў і пагроз. Фармат размовы неафіцыйны, каб абмеркаваць надзённыя пытанні, якія хвалююць моладзь, і пачуць іх ідэі і прапановы. Молодежи в первую очередь интересно, куда двигаться дальше, чтобы немножечко, наверное, подсказали. Искусственный интеллект, информационные технологии, либо развитие региона, развитие туристического потенциала и искать себя в этой сфере, например. С молодежью нужно работать, нужно разговаривать открыто. При помощи Министерства образования вот этот проект организовывается именно таким образом, чтобы молодежь не стеснялась высказываться. Молодежь сейчас интересует достаточно большое количество направлений. Мои коллеги очень интересуются новостной повесткой. Я, наверное, заинтересована в искусственном интеллекте, потому что у меня есть соответствующие проекты. Также я заинтересована в теме устойчивого развития, потому что у меня тоже соответствующие проекты. И аналитические исследования в рамках молодежного нашего аналитического сообщества. Агучыць свае ідэі і ініцыятывы студэнтам прапануюць праз рэспубліканскі моладзевы конкурс аналітычных праектаў і даследаванняў. Яго праводзяць для развіцця аналітычнага руху сярод моладзі. Лепшыя канкурсанты будуць запрошаны да ўдзелу ў летняй школе маладога аналітыка і атрымаюць магчымасць далучыцца да адукацыйных і экспертных мерапрыемстваў Беларускага інстытута стратэгічных даследаванняў. Працягваем выпуск. У рамках проекта «Народная пяцігодка» праводзіцца апытанне «Сучасная роля беларускай жанчыны». Яно дазваляе ўбачыць шматграннасць жаночых роляў і ацаніць, якія з іх найбольш значныя сёння. Захавальніца хатняга ачага, прафесіянал сваёй справы, паспяховы кіраўнік. Вынікі даследавання будуць улічаны ў практычнай дзейнасці дзяржаўных органаў, а таксама дапамогуць удасканаліць меры падтрымкі жанчын і сем'яў. Каб выразіць сваё меркаванне, неабходна перайсці на партал проекта «Народная пяцігодка». Прызванне «Мама». Рэспубліканская акцыя, прысвечаная году беларускай жанчыны, стартуе 1 сакавіка. Ініцыятыва Беларускага дзіцячага фонду накіравана на папулярызацыю ролі сучаснай айчыннай жанчыны-маці і павышэнне статусу бацькоў-выхавальнікаў дзіцячых дамоў сямейнага тыпу і маці дзяцей з інваліднасцю. Сем'і разам з дзецьмі падрыхтуюць відэаролікі пра святочныя і культурныя падзеі і сумесныя актыўнасці. Акция, которая запущена в год белорусской женщины Белорусским детским фондом, является логичным продолжением нашей программы и направлена на поддержку, на информацию о таких женщинах, для которых их профессия стала настоящим призванием. Отсюда и название нашей замечательной акции «Призвание мама», в которой могут принять участие детские дома семейного типа, замещающие семьи, а также семьи, воспитывающие детей-инвалидов. Для участия в акции мы предлагаем прислать маленькую видеопрезентацию семьи, а также видеоролик о любом значимом событии из жизни большой семьи. Поэтому мы надеемся, что акция будет идти в течение полугода до октября, и мы получим много работ от наших всех детских домов семейного типа и многих замещающих семей, которые расскажут о своих замечательных больших традициях.
Прыняць удзел у рэспубліканскай акцыі прызвання «Мама» можна да 14 кастрычніка. Па выніках праекта найбольш актыўныя удзельніцы з абласцей і Мінска атрымаюць запрашэнне на ўрачыстае мерапрыемства ў сталіцу. Насуперак стэрэатыпам больш за 150 прадстаўніц прыгожага полу сёння асвойваюць мужчынскія прафесіі ў Віцебскім дзяржаўным тэхнічным каледжы. Зваршчыкі, будаўнікі, аўтаэлектрыкі, слесары, дзяўчаты праходзяць навучанне па розных спецыяльнасцях. Пра рашучасць і смелы выбар наш корэспандэнт Інна Падрэцкая. Сёння Ксенія Гантарук можа з лёгкасцю пакласці плітку, абліцаваць і пафарбаваць сцены. Мужчынскую будаўнічую прафесію дзяўчына асвойвае ў Віцебскім дзяржаўным тэхнічным каледжы. Нежаночую спецыяльнасць выбрала мэтанакіравана. Строительная сфера меня интересовала давно. Поэтому я решила поступить в Витебский государственный технический колледж, чтобы реализовать свою мечту. У меня отец был строитель, поэтому я наблюдала, как у него это получается, меня это интересовало. И в каком-то моменте я решила, что хочу попробовать себя в этой сфере. Специальность облицовщик-плиточник девочки выбирают. Где-то вот группа из 25 человек, там всегда существует около 5 девчонок-строителей. Значит, и приходится, да, приходят, работают, обрабатывают плитку, учатся, опыта набираются. Звыклыя жаночыя аксесуары змяніла на мужчынскія Аліна Шняк. Дзяўчына можа зварыць не толькі суп, а і металічную канструкцыю. Аднолькава добра спраўляецца і са спецыяльным абсталяваннем на занятках у каледжы, і з бытавымі справамі дома. А тое, што месца жанчыны выключана на кухні, лічыцца старэлым стэрэатыпам. В детстве я увидела, как папа варит на даче ограждение. Мне это понравилось, и я захотела попробовать себя в этой специальности. Знайсці паломкі і адрамантаваць машыну – задача зорачкай для большасці дзяўчат, але не для Марыі Пятроўскай. Навучэнка каледжа асвоіла дыягностыку транспартных сродкаў. Аўтамабілі ёй цікавыя не менш, чым хлопцам. У меня в семье мама дальнобойщик, у нее была большая тяга к большим машинам, я пока начинаю только с малых, тоже стараюсь в них разбираться, учиться. Прадстаўніцы прыгожага полу ў Віцебскім дзяржаўным тэхнічным каледжы асвойваюць мноства нежаночых прафесій. Зваршчык, будаўнік, аўтаэлектрык, слесар, спецыяльнасці запатрабаваныя незалежна ад полу. Эти специальности очень важны, они очень востребованы, и даже заявки после окончания данной специальности на выпуске от предприятий очень-очень много, огромное количество. Поэтому девчонки тоже знают, куда идут. В будущем они понимают, что они будут с высокой заработной платой, в принципе, с очень хорошим рабочим местом. Сучасныя дзяўчыны уласным прыкладам даказваюць, у прафесіях няма ніякага падзелу на мужчынскія і жаночыя. Важнае толькі ўменне і жаданне працаваць. Інна Падрэцкая, Антон Левін, навіны Віцебск. 300 шпакоўняў у пачатку вясны плануюць развесіць спецыялісты Віцебскага лясгаса. У бліжэйшы час домікі для крылатых з'явяцца ў лясных угоддзях па ўсім паўночным рэгіёне. Гэта асабліва актуальна напярэдадні вяртання пералётных птушак. Жыллё дапаможа ім выжыць, паспрыяе гнездаванню, росту колькасці і разнастайнасці відаў. Шпакоўні размесцяць у месцах санітарных высечак лесу, а таксама паблізу асяродкаў караеда і іншых шкоднікаў. Гэта дапаможа вынішчыць такіх насякомых у лесах в области. Скворечники они отличаются от синичников большими размерами и размерами литка. То есть скворец сама по себе птица покрупнее, соответственно, размер литка будет побольше и размер самого скворечника. Синичники, они по размеру поменьше. Мы их постоянно развешиваем, осматриваем. То есть когда уже птицы вылетают, да, мы смотрим, кто там заселяется. Очищаем их. Да экалагічнай ініцыятывы далучыліся школьнікі і навучэнцы каледжаў. Яны дапамагаюць спецыялістам Віцебскага лясгаса вырабляць і развешваць шпакоўні. Да іншых тэм. Пылавая заслона і перавышэнне хуткасці. Новыя дэталі расследавання аварыі, у якой пацярпела дзіця. Дарожна-транспартнае здарэнне адбылося ў канцы верасня ў Віцебскім раёне. Следчыя ўстанавілі, што вадзіцель аўтамабіля ГАЗ не прытармазіў, ехаўшы праз воблака пылу, і сутыкнуўся з іншамаркай, што рухалася наперадзе. Акрамя таго, экспертыза паказала, што кіроўца перавысіў максімальна дапушчальную на гэтым участку дарогі хуткасць. У выніку аварыі двухгадовая дитя отрымала тяжкие травмы. Проведенный следственный эксперимент подтвердил, что дорожно-транспортное происшествие произошло в облаке пыли доломитовой муки.
Также установлено, что передвижение обвиняемого с разрешенной на данном участке дороги скоростью он мог предотвратить столкновение, применив экстренное торможение. По результатам расследования 35-летнему мужчине предъявлено обвинение по статье «Нарушение правил дорожного движения лицом, управляющим транспортным средством, повлекшее по неосторожности причинение тяжкого телесного повреждения». Следчыя нагадваюць, пры ўзнікненні перашкоды або небяспекі для руху вадзіцель абавязаны неадкладна прыняць меры да зніжэння хуткасці, нават да спынення аўтамабіля. Гэта прадугледжана правіламі. Напрыканцы выпуску колькі слоў аб спорце. Адкрытае першынство горада па водным пола прысвяцілі Дню абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь. У турніры прымаюць удзел самыя юныя ватэрпалісты. Гэта 10гадовыя хлопчыкі і дзяўчаты і малодшыя за іх спартсмены. Канкурэнцыю гаспадарам складаюць каманды з Мінска, Могілёва і Гомеля. Спаборніцтвы праводзяць па кругавой сістэме. Пасля стартавых паядынкаў лідарства захапілі гомельскія ватэрпалісты. Кто-то занимается второй год, кто-то еще даже первый год начинает постигать азы этого вида спорта. И в будущем, вот 4 класс, планируем открывать спорт-класс, поэтому для них это такой, скажем, пилотный старт в этом виде спорта. Мой брат занимался водным полом, и меня он тоже тянул в это водное поло. Занимаюсь я уже 3 года водным полом. Я очень сильно готовлюсь к соревнованиям. В нашей команде нет слабых мест. У нас есть там сильные, и все хорошо играют. Пока что выиграли только 2 игры. И вот сейчас пока что выигрываем. Тренер подсказывает, как дать пас, куда поплыть правильно. Одним словом, все. Першыя афіцыйныя рэспубліканскія спаборніцтвы па водным пола ў юнакоў і дзяўчат 2015 года нараджэння запланаваны на наступны год. Зараз юныя ватэрпалісты назапашваюць гульнявы вопыт у таварыскіх сустрэчах і на рэгіянальных турнірах. Важные и самые цікавые новины з жыцця Віцебскай вобласці доступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжеты і цэлыя выпускі навін. Актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал. Далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. На гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Усяго добрага, убачымся ў эфіры. По информации Витебска Балгидромета, завтра по области воблачно с прояснениями, пераважно без опадков, ночью и раницей слабые туманы, гололед, на особенных участках дорог гололедица. Ветер ночью паўднёвый 3,8, днем 5-10 метров за секунду. Температура поветра ночью -3, -8, днем -1, +4. У Витебску воблачно с прояснениями без істотных опадков, на особенных участках дорог гололедица, ветер паўднёвый, ночью 3,8, днем 5-10 метров за секунду. Температура поветра ночью -5, -7, днем -1, +1.